Мігранты з Узбекістану ўжо патрабуюць вярнуць іх на радзіму. Абяцаных заробкаў у Беларусі не аказалася. Сталі вядомыя падрабязнасці ператрусу у вядомага даследчыка сталінскіх рэпрэсій. У Беларусі стварылі ўласную плацежную сістэму. Пра лукашэнкаўскія камуністы наведваюць паўночную Карэю і не могуць надзівіцца, як там хораша. 150 гадоў таму нарадзілася цётка, адна з першых беларускіх паэтак. Добрый дзень, гэта Пік Свабоды, з вами Дмітрий Гурневіч. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 15 ліпеня і тлумачым, што яны значаць. На гэтым тыдні пасля візіту прэзідэнта Узбекістана Шаўката Мірзіёева ў Менск у Беларусь прыляцела першая група з 255 жыхароў Андыжанскай вобласці Узбекістану. Ім абяцалі высокаплатныя месцы і сацыяльныя гарантыі. Але, як сведчыць відэазварот у соцсетках, рэальнасць аказалася іншай. Працадаўца прапануе заробак у $500 за месяц і не гатовы плаціць больш. Сказаў, калі больш, я не змагу заплаціць. Мы сказалі, не, мы не будзем працаваць за $500. Пры гэтым мы павінны самастойна аплачваць харчаванне і пражыванне. Пасля ўсіх абавязковых выдаткаў на ежу, сродкі гігіены і іншыя паўсядзённыя патрэбы у нас застанецца каля $200. Працаваць у Беларусі за такія грошы няма сэнсу, бо ва Узбекістане можна зарабіць больш. Калі ўмовы не зменяцца, лепш вярнуць людзей дадому, ва Узбекістан. Адказныя ведомствы Узбекістана сітуацыю пакуль не пракаментавалі. Нагадаем, напярэдадні Лукашенка абяцаў, што ў верасні ў Беларусь прыбудзе 5000 грамадзянаў Узбекістану. За першае паўгоддзе гэтага года ў Беларусь на працу прыехала больш за 30 000 замежнікаў. Такія дадзеныя апублікавала Міністэрства ўнутраных справаў Беларусі. Праўда, пазней гэтыя дадзеныя былі выдаленыя. За год колькасць працоўных мігрантаў вырасла на 42%. Беларусы пакідаюць сваю краіну, а на іх месца прыязджаюць іншаземцы. Гэта сведчыць пра две тэндэнцыі. Па-першае, вельмі хуткае вымыванне саміх беларусаў з краіны ў выпадку і палітычных рэпрэсій, і даволі цяжкіх умовах і эканамічных, і сацыяльна-палітычных. Беларусы шукаюць лепшай перспектывы за мяжой. Другая тэндэнцыя – гэта тое, што адбываецца схаваная каланізацыя, калі улады намагаюцца замясціць працоўную сілу з мігрантаў з трэціх краінаў, але таксама і вырашыць пытанне лаяльнасці. Пакуль, канешне, 30 000, гэта 5 000, яны не з'яўляюцца нейкай крытычнай масы. Але калі тэндэнцыі будуць утрымлівацца і ў Беларусі прыедуць десяткі, а то і сотні тысяч мігрантаў, асабліва з краінаў Азіі, то гэта можа стаць цывілізацыйнай катастрофай для Беларусі. Ну і акрамя таго, што разнастайныя групы, неасіміляваныя ў краіне, гэта будзе ўсё прыводзіць да ўнутраных канфліктаў і у шмат у чым падарве нават тую умоўную стабільнасць, якая існуе ў Беларусі. Самай шматлікай групай сталі грамадзяне Туркменістана, 13,5 тысяч чалавек. Далей ідуць грамадзяне Расіі, 3000, Украіны, 2700, Узбекістану, 2500 і Кітаю, 1800 працоўных мігрантаў. З Пакістану, адкуль Лукашенка гатовы быў прыняць да 150 000 чалавек, прыехала ўсяго 202 работнікі. За мяжу па зарэгістраваных працоўных дагаварах у першым паўгоддзі выехала 1287 грамадзян Беларусі. Найбольш папулярнымі напрамкамі былі Польшча, Расія і ЗША. У менскай кватэры вядомага даследчыка сталінскіх рэпрэсій на Аршаншчыне Ігара Станкевіча прайшоў ператрус. Яго праводзілі 5-6 чалавек, у тым ліку супрацоўнікі Камітэта дзяржбяспекі. У знаёмых Станкевіча пыталіся пра ініцыятыву «Нацыя лідараў», якая праводзіць онлайн-курсы ад грамадскага актывізму да складання радаводаў. Усё гэта з'яўляецца транспамежнымі рэпрэсіямі, якія маюць свой плён, лічыць праваабаронца. 100% эфект ёсць. Можна паглядзець па колькасці людзей, якія прымаюць удзел у тых ці іншых публічных івентах беларускіх дэмакратычных сілаў за мяжой, асабліва гэта бачна па розных шэсцях і па мітынгах, і па той рэакцыі, якая ідзе з боку беларускіх уладаў на гэтыя івенты. Не так даўно адбылася сітуацыя, калі людзей, якія ўдзельнічалі у віленскай такой дэманстрацыі,
здымалі нейкія маладзёны, якія былі пад чужым флагам завербаваныя беларускімі спецслужбамі, і потым беларускія ж прапагандысты і сілавікі апублічылі гэтую інфармацыю, паказалі людзей, якія удзельнічалі ў акцыі. Ясна, што тыя, хто былі з адкрытымі тварамі, былі ідэнтыфікаваныя, ну і частка гэтых людзей зазнала рэпрэсій і пераследу у першую чаргу праз сваякоў. Пазней стала вядома, што ператрусы прайшлі яшчэ мінімум у 3 чалавек у Менску, і не толькі ў саміх, але і ў іх сваякоў ці блізкіх. Пытанні былі тыя самыя пра сувязь з нацыяй лідараў. Сам Ігор Станкевіч жыве ў эміграцыі ў Польшчы. Соцсеткі яго праекта «Кабылякі, расстраляныя ў Воршы» прызнаны экстрэмісцкай інфармацыйнай прадукцыяй, а імя даследчыка ўнесена ў агульную базу вышуку Беларусі і Расіі. У Беларусі пачаў працаваць новы сервіс імгненных плацяжоў «Крок», які дазваляе разлічвацца праз QR-код непасрэдна з банкаўскага рахунку. Сістэму пачалі распрацоўваць у 24-25 годах як альтэрнатыву міжнародным плацежным сістэмам. Пакуль яна працуе ў абмежаваным рэжыме. Да яе падключыліся 5 банкаў. Распрацоўкай сістэмы займаўся Нацыянальны банк Беларусі. Поўны запуск для кліентаў усіх банкаў запланаваны на снежань, а пакуль сервіс даступны толькі ў абмежаванай колькасці гандлёвых кропак. Новая сістэма падобная да сервісаў хуткіх плацяжоў у іншых краінах, напрыклад, кітайскіх QR-плацяжоў або польскага «Блік». Сярод магчымых пераваг называюць меншыя камісіі для бізнесу, аднак пакуль застаюцца пытанні пра зручнасць выкарыстання і рызыкі махлярства, звязаныя перадусім з бяспекай смартфонаў і банкаўскіх дадзеных. Дэлегацыя камуністычнай партыі Беларусі знаходзіцца з афіцыйным візітам у Паўночнай Карэі. У склад дэлегацыі ўвайшлі першы сакратар гэтай партыі, экс-кандыдат у прэзідэнты Сергей Царанкоў, а таксама 2 вядомыя прапагандысты, якія далучыліся да партыі. Сакратар па міжнародных справах Алексей Аўдонін і член бюро ЦК КПБ Алексей Дзермант. Менавіта ён падрабязна асвятляе ў сваім тэлеграм-канале гэты візіт. Дзеліцца захопленымі водгукамі і фотаздымкамі сталіцы КНДР. З кожным днём у Пхеньяне падабаецца ўсё больш і больш. Гэта нейкі цуд, піша Дзермант. Камуніст Дзермант, дарэчы, раней сімпатызаваў неанацысцкім ультраправым арганізацыям, быў паганцам. Але пасля заканчэння акадэміі кіравання пры прэзідэнце ён стаў прыхільнікам Александра Лукашэнкі. У Пхеньяне прадстаўнікі КПБ падпісалі пагадненне аб супрацоўніцтве з працоўнай партыяй Карэі. У сакавіку Пхеньян наведаў Лукашенка. Ён сустракаўся з Кім Чен Інам і назваў яго разумнікам, перспектыўным, нацэленым на супрацоўніцтва. Ніякі ён там не дыктатар, сказаў тады Лукашенка. Паўночная Карэя – адна з самых закрытых і несвабодных краін свету. Уладу там цалкам кантралюе Кім Чен Ін. А любая крытыка рэжыму можа скончыцца турмой. Палітыкі былы палітвязень Мікола Статкевіч апублікаваў у сваіх соцсетках фота з французскага пасольства, дзе адзначаў нацыянальнае свята Францыі – дзень узяцця Бастыліі. Разам з жонкай Марынай Адамовіч ён меў магчымасць перадаць віншаванні афіцыйным прадстаўнікам краіны. У сваім допісе Статкевіч разважае, што ў гісторыі кожнага паспяховага народа была свая узятая Бастылія, пераможная рэвалюцыя, вайна за незалежнасць ці цяжкая, але паспяховая мабілізацыя грамадства дзеля рэформаў. А штурм беларускай Бастыліі яшчэ чакае нас наперадзе, заключае палітык. Нагадаем, Мікола Статкевіч – адзін з нямногіх вядомых беларускіх апазіцыянераў, хто, нягледзячы на пераследы, не пакінуў Беларусь. Ён неаднаразова быў зняволены за палітычную дзейнасць, а летась перажыў інсульт. Сёння спаўняецца 150 гадоў з дня нараджэння Алаізы Пашкевіч, вядомай пад псеўданімам «Цётка». Паэтка, публіцыстка і дзеячка нацыянальнага вызваленчага і сацыялістычнага руху пачатку 20-го стагоддзя. Расказвае Ганна Ярмаковіч. Пражытыя ёю 40 гадоў змясцілася б некалькі доўгіх жыццяў. Пісаў пра Алаізу Пашкевіч, цётку, гісторык Владзімір Арлоў. Алаізе Пашкевіч было 16, калі ў 1902 годзе яна паступіла ў Пецярбург, дзе атрымала веды па медыцыне і педагогіцы. Але перадусім разам з Антонам і Іванам Луцкевічамі стала на чале стварэння падпольнай арганізацыі Круга беларускай народнай прасветы і культуры. Разам з паплечнікамі Алаіза Пашкевіч заснавала першую беларускую партыю – Беларуская сацыялістычная грамада.
Пазней праз палітычны пераслед Алаіза Пашкевіч была вымушаная эміграваць у Львоў. Там яна выдала 2 зборнікі вершаў, якія сталі класікай, і навучалася на філасофскім факультэце. Менавіта шлюб з літоўскім інжынерам Кайрысам дазволіў Алаізе вярнуцца ў Вільню. У 1911 годзе яе намаганнямі былі заснаваныя некалькі нелегальных беларускіх школаў, а пазней быў створаны дзіцячы беларускі часопіс «Лучынка». Падчас Першай сусветнай вайны цётка даглядала хворых у віленскім тыфозным бараку. На пачатку 1916 году Алаіза захварэла на тыф сама. Цётка памерла 5 лютага таго ж году у родным старым двары Лідскага павету Віленскай губерніі. Пад псеўданімам Гаўрыла з Полацку цётка выдала кнігу «Скрыпка беларуская», а пазней зборнік «Хрэст на свабоду». Цётка была адной з заснавальніц першай беларускай газеты «Наша доля», якая адыграла важную ролю ў фармаванні беларускай нацыянальнай свядомасці. Гэта былі навіны 15 ліпеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартыя даверу каментары. З вамі быў Дмітрый Гурневіч. Сустрэнемся заўтра. Заставайцеся са свабодай.